Што агульнага ў бацькі некрарэалізму і берасцейскага рок-гурта? І як калектыў, які разваліўся яшчэ ў 90-м годзе, амаль праз чвэрць стагоддзя стаў самым магутным музычным мемам Беларусі. Сёння будзе захапляльная гісторыя пра берасцейскі хэві-метал, савецкую цэнзуру, эксперыментальнае кіно і забойства трызубам. Вы па-ранейшаму думаеце, што беларуская музыка гэта сумна? Тады глядзіце уважліва, тут будзе шмат цікавага. Гэта тры сябры, якія сустрэліся за квасам у Берасці. Некалі ў іх быў свой гурт, дужа папулярны не толькі ў вобласці, але і ва ўсёй краіне. На дворы 2016 год, і гэты гурт праз чвэрць стагоддзя зноў стаў папулярным. Але пра гэта пазней. Прыкладна ў гэты ж час свет высокага мастацтва напаткала сумная навіна. Раптоўна памёр Яўген Георгіевіч Юфіт, рэжысёр, сцэнарыст, мастак, фотограф, а яшчэ бацька некрарэалізму, даволі спецыфічнай плыні сучаснага мастацтва. Што агульнага паміж двумя гэтымі падзеямі? Як гэтая сяброўская тусоўка за квасам, звязаная са смерцю вядомага дзеяча мастацтва? Вы не паверыце, але сувязь самая непасрэдная. І я вам абавязкова пра яе раскажу. Але спачатку вось вам кавалачак магутнага архіўнага відэа. Гэта яшчэ савецкі Брэст мяжы дзесяцігоддзяў. Беларускі абласны цэнтр, дзе пачынаюць адбывацца першыя рок-канцэрты. І вось гэта акурат адзін з іх. А на сцэне малады хэві-метал гурт пад назвай «Удар». Гэтыя хлопцы пачыналі з танцавальных вечароў у вулькаўскім клубе, а ў выніку запісалі культавы падпольны альбом і разваліліся. Стандартная гісторыя, праўда? Але ў гэта ёсць дужа нечаканы працяг. Настолькі, што вы проста абавязаныя падтрымаць канал на Buy Me a Coffee і атрымаць ад мяне круты плейліст ці тэкст. Бо зараз я вам раскажу пра самы магутны музычны мем Беларусі і яго стваральнікаў. Такое не снілася ні чароўнаму трусіку, ні гурту Бахна. По преданиям греков, где-то в южной стране есть гора прибольшая под названием Амир. Заварыце сабе крэпенькай гарбаткі, глядзіце уважліва. Гісторыя «Удару» пачалася ў 1983 годзе. У вулькаўскім клубе Брэста для танцавальных вечароў сабралася першая версія будучага калектыву. Роберт Бураў, бас-вакал, Уладзімир Сукачоў, клавішы, Вячаслав Стрыжак, ударная и Олег Ковалёв, гитара. Я такой парнишка смышленый по жизни. У меня так все так быстро пошло очень. Так быстро-быстро. Я быстро научился играть. И в конце концов, там, когда уже они вот пересели на вульку играть, танцы, там у них прошел конфликт такой, конфликт интересов. Опять же, на этой почве. Там какой-то нахуй. Ему сказали: Толик, уходи, короче, а ты, малой, садись за барабаны прямо во время танцев. Я усел за барабаны во время танцев прямо. То есть, да, репертуар их знал досконально. И сыграл танцы. И ну, вот с тех пор я начал играть. Музыкі выступалі на розных пляцоўках. У клубах дывановага камбіната і завода «Газаапарат». Зараз такое ў свой паблік у інстаграме не напішаш. А тады гэта была ці не адзіная магчымасць выступаць публічна. Але ў хуткім часе калектыў скончыў існаванне, бо нехта з музыкаў пайшоў у войска. И на 4-й день после армии, на 4-й день, я первый раз пришел, только выспался и пошел по всем корчам. Где какие ансамбли, где нужен гитарист. Все было забито, все было забито. Потом где-то на 3-й день пришел на БЭМС, не к Удару, они Удар не назывались, это была группа «Цветок» этот в горах. Эдельвейс, группа Эдельвейс, про нее будет отдельный разговор. Мы говорим: ребята, нужен гитарист? А Робик говорит: ну поиграй. А у них был гитарист, был. А я лучше сыграл, Робсон говорит: извиняй. А праз 3 гады хлопцы зноў сабраліся і пачалі выступаць пад назвай «Эдельвейс» пры клубе брэсцкага электрамеханічнага завода. У гэты час да іх далучыўся гітарыст і аўтар музыкі Юрый Колычаў, а крыху пазней рытм-гітарыст Геннадзь Люлькевіч. Так гурт пачаў працаваць над уласным рэпертуарам. Што праўда,
Зусім хутка музыканты былі вымушаны змяніць сваю назву. Чаму? Гэта фантастычная гісторыя, нібыта выпісаная з метадычак сучасных ідэолагаў. У 1987 годзе гурт атрымаў запрашэнне выступіць на першым брэсцкім рок-фестывале «Рытмы мяжы». Але праблемы пачаліся яшчэ да таго, як хэві-металісты падключылі гітары. За пару хвілін да выхаду на сцэну адзін з партыйных куратараў забараніў выкарыстоўваць назву «Эдэльвейс». Чаму? Яна асацыявалася ў яго з нямецкай ваеннай дывізіяй часоў Другой сусветнай вайны. Як вам такое? Мы вышли в шипах, в этих, в кожах. Это вообще ария там еще в матерчатое было, когда мы уже железные были. Это самое. Вышли и опаньки. Говорит, прямо перед выступлением, говорят, Эдельвейс, это же зондеркоманда фашистская. А у нас тут комсомол. Меняйте название. Мы стоим уже с гитарами, уже только выходить. Как назвался? Лифт. Кеды, блин. Там еще что-то. Потом кто-то ляпнул. Удар. А уже говорят, а на сцену выходит группа. Мы так, удар. Удар. И вот так это название вот так появилось. Вось так з нічога з'явілася назва «Удар». Нарадзіўся новы калектыў і адразу ж скокнуў на сцэну. Кажуць, што «Удар» быў дужа прафесійным калектывам, вакол якога сабралася цэлая каманда адмыслоўцаў. Уявіце сабе, малады гурт, у якога быў свой гукааператар, светавік, мастак-дэкаратар, менеджер і нават піратэхнік. Карацей, на сцэне было сапраўднае шоу са спецэфектамі. Святло, гук, дэкарацыі, касцюмы – усё сваімі рукамі. Акурат гэта і прывяло да пэўных наступстваў, але пра гэта пазней. Публіка рэагавала яскрава. На фестывалях паміж выступамі іншых гуртоў зала пачынала скандаваць «Удар! Удар!». Вы толькі зацаніце, як гэта выглядала. Карацей, «Удар» зрабіўся сапраўды культавым калектывам. Проста так у тыя часы немагчыма было стварыць рок-гурт. Кожнаму калектыву патрэбная была свая прапіска. Таму «Удар» базіраваўся на тэрыторыі Брэсцкага дзяржаўнага педагагічнага інстытута. І ў выніку дырэктар студэнцкага клуба Вячеслав Тышук стаў адным з галоўных арганізатараў выступаў і тураў «Удара». «Удар» лупіў зараджаны хард-рок і хэві-метал. Тэксты для таго часу былі даволі смелыя. Это, канешне, падабалася публіцы, але не чыноўнікам. Гурт рэгулярна сутыкаўся з ціскам і сабатажам. На фестывалях маглі адключыць электрычнасць, выдраць кабель або выключыць гук. Вось вам толькі адзін выпадак. Аднойчы гурт выступаў на фестывалі з лаканічнай і паэтычнай назвай «Фестываль песні». Быў 1987 год, адліга, але падчас выступу «Удара» загадалі адключыць гук у зале. Музыканты цудоўна чулі сябе ў маніторах і нават не здагадваліся, што фанаты слухаюць іх праз адлюстраванне ад сцэны. Пра гэты сюрпрыз яны даведаліся ўжо пасля канцэрту. Карацей, было шмат усяго. І перамог на конкурсах і кэнселях. І ў выніку хэві-металісты саспелі для запісу свайго дэбютнага альбома пад назвай «Не убей». Вы ж разумееце, што трапіць у той час у прафесійную студыю было амаль немагчыма, тым больш у Брэсце. Там быў лонгплэй, запісвалі ціханька на рэпетыцыйнай кропцы ў сутарэнні, з пульта на пазычанай апаратуры. А пасля музыканты аддалі гэты запіс у адзіную ў Брэсце краму гуказапісу «Савіра». Кажуць, што ва «Удары» гралі магутныя музыканты. Гітарыст Юрый Колычаў атрымліваў узнагароды на фестывалях.
Вячаслаў Стрыжак лічыўся ў той час лепшым бубначом вобласці. Бас-гітарыст Роберт Бураў магутна лупіў на інструменце палёт шмяля. Вось менавіта з яго і пачаўся крызіс гурта. Справа ў тым, што Бураў атрымаў запрашэнне ў рыжскі гурт «Дэсерт», які рыхтаваўся да гастроляў у Францыі. Ён запрашэнне прыняў. Наколькі вядома, менавіта ў Францыі і застаўся жыць. Вокалист уехал, там немножко у кого-то семья, перестройка, денег нету, обычная бытовуха. Так скончылася біяграфія гурта «Удар», але на самой справе гэта быў толькі пачатак. Але давайте пакуль перанясемся ў Пецярбург і пазнаёмімся з іншым ускосным удзельнікам гэтай фантастычнай гісторыі. Яго звалі Яўген Юфіт, і ён быў некрарэаліст. Студзень 1961-го. У звычайнай ленінградскай сям'і з'яўляецца на свет хлопчык. Яго завуць Женя Юфіт. Здавалася б, нічога асаблівага, але праз пару дзесяцігоддзяў ён пераверне ўяўленне пра тое, што можна здымаць на камеру. Женя з самага дзяцінства быў не такім, як усе. Замест таго, каб зубрыць як трэба, ён ганяў катоў на ровары, насіў трэнікі з выцягнутымі каленамі і разносіў шаблоны адзін за іншым. Ён падбіваў аднакласнікаў на ўсялякія хуліганствы, а па начах заліпаў на забароненую музыку, медыцыну, біялогію і замежны кінематограф. У галаве ў яго варыўся дзіўны коктейль, крыху панка, крыху Хічкока і трошкі мерцвячына. Калі вучоба скончылася, Женя пачаў збіраць вакол сябе такіх жа дзіўных персанажаў. Ну, уявіце, цыркуль, мёртвы, трупыр, серб. Гучыць як склад трэш-гурта, але гэта былі мастакі новага свету. Яны не проста тусаваліся, яны стварылі нешта сваё, незвычайнае і дужа спецыфічнае. Женя ўзяў у рукі камеру і пачаў здымаць. Як? Ну, ды проста, адзін дубль, 0 сцэнара, усё інтуітыўна. Акцёрам можна было рабіць што заўгодна, хоць падаць тварам у бруд, хоць уваскрашаць мерцвякоў. І вось так у 1984 годзе з'явілася першая кароткаметражка ў стылі, які пазней назавуць некрарэалізмам. Назва, вядома, «Санітары-пярэваратні». Ад аднаго гэтага ўжо хочацца яе ўключыць, праўда? А пасля адбылося нечаканае. Іх заўважыў сам Александр Сакураў. І ў выніку ў 1991 годзе на Ленфільме выйшаў першы поўны метр некрарэалістаў. Где кол? Фільм пад назвай «Тата» памёр Дзед Мароз, пасля якога некрарэалісты здзейснілі сапраўдны прарыў. Яны выступалі з Курохіным і яго поп-механікай, тусаваліся з Віктарам Цоем і Свіном з аўтаматических удовлетворителей. А самае галоўнае, іх прызналі за мяжой. Фільм «Тата, памёр Дзед Мароз» атрымаў гран-пры ў Рыміні. Выставы ішлі ў Нью-Йорку, Парыжы, Таліне. Фільмы і фота некрарэалістаў зараз знаходзяцца ў калекцыях музеяў Еўропы і Амерыкі. Вы зараз, напэўна, думаеце, што Чарнуха з'ехаў з глузду. Ну што агульнага можа быць паміж брэсцкімі хэві-металістамі і піцерскімі некрарэалістамі? Але сувязь самая прамая, і зараз я вам гэта дакажу. Кстати, вот в интернете появилась фотография наша, «Удара». Усё пачалося ў 2015 годзе, калі інтэрнэт раптам абляцела вось гэтае фота. Вы яго дакладна бачылі, калі хоць раз заходзілі ў інтэрнэт у гэты перыяд. Шматлікія сайты распавядалі гісторыю гурта «Вепрі суіцыда». І гэта было вельмі смешна. Калі коратка, то вось вам прыдуманая біяграфія неіснуючага калектыву. 4 нікому невядомых дзяцей пралетарыяў з мясцовага населенага пункта Матыкалы, кіраваныя злосцю і прагай славы, у 1975 годзе вырашылі стварыць музычны ансамбль. Стварылі гурт Анатоль Хрыпчанка і Юры Буры. Пазней да іх далучыліся Іван Рог і Васіль Мачанаў, які ў хуткім часе быў звольнены праз перадазіроўку мясцовымі адварамі. Яго месца заняў таленавіты жыхар Казловіч Руслан Путанаў, які, дзякуючы сваім габарытам і валыне, здолеў заняць месца фронтмена. Гучыць весела, праўда? Але вось вам яшчэ больш шакуючыя падрабязнасці пра гурт «Вепрі суіцыда». Мы ведаем, што Руслан Путанаў адкусваў галовы птушкам, кажанам і аднойчы нават свіні ў мясцовай калектыўнай гаспадарцы, ад чаго і атрымаў мянушку «Вяпрук».
Астатнія ўдзельнікі былі знакамітыя сваімі антысацыяльнымі лозунгамі, мелі вялікую колькасць пазашлюбных сувязяў і дзяцей, нярэдка заўжывалі алкаголем і наркотыкамі, у тым ліку знаходзячыся за стырном гужавых транспартных сродкаў. Імя аўтара гэтай фэйкавай біяграфіі застаецца невядома. У ёй распавядалася пра адзіны альбом калектыву пад назвай «Стальная сука», пра запоі ўдзельнікаў і ліквідацыю гурта ў 1990 годзе. Як бачыце, часткова гэта пераклікаецца з рэальнай фабулай, але зусім мінімальна. Ад сапраўднай гісторыі гурта «Удар» засталася хіба храналогія. Вепри какого-то там, суицида какого-то там. Так вот, уверяю, эта фотография к этому словосочетанию не имеет никакого отношения. Я не знаю, кто-то вообще придумал такой фейк и всунул в интернет. Может, какая-то группа там и была, существовала, но это точно не эти люди, которые изображены на фотографии. У выніку бяскрыўдны жарт вельмі хутка выйшаў з-пад кантролю і абляцеў увесь свет. У літаральным сэнсе. Сайт Metal Sucks узяў гэтае фота і ўключыў яго ў топ найгоршых прома-фотаздымкаў метал-гуртоў. Пра вепрі і суіцыда даведаўся ўвесь свет. І толькі пазней высветлілася, што на фота ніякія не вепрі суіцыда, а той самы берасцейскі гурт «Удар» і 4 яго ўдзельнікаў. Гітарыст Юрый Колычаў, бубнач Вячеслав Стрыжак, рытм-гітарыст Геннадзь Люлькевіч і басіст і вакаліст Роберт Бураў. Адкуль узялося гэтае вясёлае фота, якое зрабіла ветэрану беларускага хэві-метала сусветнымі знакамітасцямі. Пра яго ў каментары сайту «Хіткіллер» распавядаў гітарыст гурта «Wolf Shade» Сергей Стахоўскі. Зацаніце. Зразумела, што ў той час дастаць нешта арыгінальнае было праблемай. Таму, як маглі, шылі самі. Вакаліст гурта быў фанатам Сіндэрэлла. Гітарысту падабаўся Малмсцін. Усе разам слухалі Judas Priest. Ну і, адпаведна, свой імідж імкнуліся падагнаць пад гэтыя стандарты. Штаны пад леапарда, ўсё такое. Неяк знайшлі падобную тканіну, заклёпкі ўшылі ў камізэлькі. Ну і, падпарадкоўваючыся модзе, нафарбаваліся, як умелі. Атрымалася не вельмі хораша вядома. Хто б мог падумаць, што менавіта гэтае фота і падорыць музыкантам праз чвэрць стагоддзя сусветную папулярнасць. Але і гэта яшчэ не ўсё. Вы ж памятаеце пра некрэ-рэаліста Яўгена Юфіта. Так якая ўсё ж такі сувязь паміж ім і гуртом «Удар»? А вось якая. Гэта ўрывачак з ранняй кароткаметражкі Юфіта пад назвай «Вепрі суіцыда». Яго хранаметраж усяго 4 хвіліны і складаецца ён з 2 сюжэтаў, падзеленых кадрамі дакументальнай хронікі з самалётамі і фізкультурным парадам. У першым сюжэце галоўнага героя добраахвотна абліваюць кіпнем. У другім адбываецца забойства з дапамогай прадмета, які нагадвае трызуб. Выйшаў фільм у 1988 годзе, акурат праз год пасля з'яўлення гурта «Удар». Менавіта гэты фільм, падаецца, і натхніў невядомага аўтара на стварэнне магутнага музычнага мема. Атрымалася нешта неверагоднае. Вепрі суіцыда сталі сапраўднымі знакамітасцямі, а музыканты з рэальнага гурта «Удар» сабраліся на квас, каб узгадаць сваё мінулае і распавесці пра сапраўдны берасцейскі хэві-метал андэграунд. Цікава, як бы склаўся лёс гурта, калі б ён не разваліўся ў 1990 годзе. Ці былі ў яго перспектывы? Магчыма, у нас бы быў свой беларускі Iron Maiden, а не якія-небудзь арыі. Але гэта ўжо толькі фантазіі. А гурт «Удар», як і вепрі суіцыда, ужо сталі часткай нашай гісторыі. Чароўнай і нечаканай гісторыі беларускай музыкі. Гэта канал Міністэрства сепультуры і я, Саша Чарнуха. Дзякуй, што паглядзелі гэтае відэа. Калі яно вам спадабалася, падтрымайце канал праз сервіс Buy Me a Coffee. А ў наступную нядзелю я прынясу вам яшчэ адно цікавае відэа пра беларускую музыку. Да сустрэчы ў міністэрстве!